Анатоль Брытун – чалавек, закаханы ў беларускую літаратуру і гісторыю. Старшы інспектор брэсцкай мытні амаль увесь вольны час прысвячае вывучэнню спадчыны роднай краіны, піша раманы, аповесці, апавяданні. Грунтом моих видов стала книга выдания 1882 года «Живописная Россия», раздел, який присвячений був нашим землям, землям сучасної Білорусі, тоді Литви і Великого князства Литовського. Ось від її і почалося цікавлення історії, таке захоплення історії. І чим більше історію познаєш, тим більше хочеться ведати про історію. І всі мої твори стисло так само зв'язані з історією. Нагодай для чарговай сустрэчы аўтара з чытачамі стала прэзентацыя новай кнігі «Трылогія прыгод тысячагоддзя». У яе ўвайшлі творы, прысвечаныя гераічным старонкам нашага мінулага. Першая частка распавядае пра супрацьстаянне з вікінгамі, другая прысвечана змаганню з мангола-татарскім нашэсцем, трэцяя – Грунвальдскай бітве. Першая частка – гэта аўтарская фантазія, а вось другая абапіраецца на рэальныя гістарычныя падзеі. Галоўнай крыніцай звестак да яе стаў галіцка-валынскі летапіс. На старонках твораў ятвягі літвіны мужна змагаюцца за незалежнасць, адстойваюць сваю зямлю і гонар. Мне спадабалася вось яго стыль такі дынамічны, як кажуць, канкрэтны, можа быць такіх вось лірычных там адступленняў, але ось такая драматургія жыццёвая, лёс чалавека праследжаны у літаратурным такім вось накірунку. Гэта будзе вельмі такі добры пласт адлюстравання жыцця Беларусі. Па меркаванні Анатоля Брытуна найбольш захапляльнай трылогія стане для моладзі. Гісторыю ён падае праз прыгоды галоўных герояў. Але кніга стане цікавай для ўсіх, хто неабыякавы да гісторыі краіны. К сегодняшнему мероприятию не было ни одной книги на полке. Настолько они востребованы, настолько они, как бы это мне сказать правильно, пронзительны, наверное, по своему сюжету, по героям выписанным, по отношениям человеческим. У него практически во всех его произведениях присутствует Беловежская пуща, вот это наша жемчужина белорусская. У будучым трылогію пісьменнік марыць праілюстраваць і падзяліць на 3 паўнавартасныя кнігі, а пакуль ён працуе над гістарычным дэтэктывам і шукае прыёмы, якія зробяць твор сапраўды займальным. Діяна Мішчук, Людмила Салзана, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».